Дапамагчы малазабяспечаным і людзям з абмежаванымі магчымасцямі. Такую задачу ставяць перад сабой і цэнтры сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва. Першымі работу ў гэтым напрамку пачалі ў маскоўскім раёне горада Брэста. З падрабязнасцямі нашы карэспандэнты. Бульба, цыбуля, морква, буракі. Такі набор гародніны ў гэтыя дні пачалі атрымліваць маламаёмыя жыхары Маскоўскага раёна Брэста. Усё гэта тэрытарыяльны цэнтр сацыяльнага абслугоўвання набыў з дапамогай спонсараў, якія ўваходзяць у апякунскі савет. Такія акцыі тут праводзяць штогод. У мінулым дапамогу, а гэта каля 20 тонн прадукцыі, атрымалі звыш 1500 чалавек. Не меншая колькасць будзе і ў гэтым годзе, упэўнены арганізатары. Мы чего исходим? Мы исходим из того, из бюджета прожиточного минимума. То есть обеспеченность того или иного человека денежными средствами. Вот. На сегодняшний день у нас примерно всего лишь около 400 человек, у которых пенсия равна или немножко превышает бюджет прожиточного минимума. Адрасная дапамога прямо по месцы пражывання. Першую партию гародніны атрымалі жыхары Брэсцкага дома ветэранаў, якія самі не могуць прыехаць за ёю ў цэнтр сацыяльнага абслугоўвання. Каля 80 кілаграмаў бульбы, морква, цыбуля, буракі – добрая эканомія невялікай пенсіі, якую атрымліваюць людзі з абмежаванымі фізічнымі магчымасцямі. Да іх хопіць на ўсю зіму. Помощь огромная вот нашей соцслужбы, которая заботится о нас. И из года в год, вот осенью, мы получаем овощи, картошку. Вот. Благодарны очень нашей соцслужбе. Я даже рада, что помощь такая есть. Вот. Тут картошку давали, тут в прошлом году морковку привозили, свеклу. Вот. Подспорье к пенсии, да? Да, да. И это вот помогает материально. Акцыя ўраджаю ў Маскоўскім раёне толькі пачалася. Без увагі дапамогі не застанецца ніхто, абяцаюць у цэнтры сацыяльнага абслугоўвання.